на скроні. Син свой шукаю я у раскрыжаванні, где з-пад короны кроў цячэ на скроні. Стаўшы пад крыжам, стомлены сабою, прагну я ў сэрцы несці крыж заўсёды, каб не глуміўся вораг нада мною, каб крочыць шляхам правды і свабоды, каб не глуміўся вораг нада мною, каб крочыць шляхам правды і свабоды. Не заслужыў я ласкі суцяшэння, бо вельмі доўга ад цябе хаваўся. Ты, Пане, клікаў да майго сумлення, а я у цемры моўчкі заставаўся. Ты, Пане, клікаў да майго сумлення, а я у цемры моўчкі заставаўся. Пане, ты бачыш, крыж твой не мінаю. Пане, ты бачыш, да крыжа імкнуся, з болем і скрухай на крыж пазіраю, да трона Бога на зямлі імкнуся. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Вызвали меня, Пане, з моих бедов, погляди на принижение мое и терпение мое, и отпусти усе грахи мои. Гэтымі словамі антыфоны наваход, дорогие браты и сестры, распочинаем переживать святую імшу, падчас якой молимся в наступных інтенціях. Першая інтенція молимся об счастливом народжении дитяти для Катажины, о благословении Божьем для ее и опецы Маті Божией. Другая інтенція молимся за померлого Владимира у 28-ю годовину ад яго смерці і за памерлага Баляслава у 30-ю гадавіну ад яго смерці, просячы для гэтых памерлых аб жыццё вечнае ў валадарстве нябесным. Каб удзельнічаць годна ў найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемагутный, отпустивши нам грахи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе,
Помолимся. Усемогутный Боже, дай верным Твоим належно подрыхтоваться до великодных святов, каб наше телесное устремание принесло усим нам плен духовный. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Езехіеля. Так кажа пан Бог: «Калі грэшнік адвернецца ад усіх грахоў сваіх, які учыніў, і будзе захоўваць усе мае наказы, паступаць справядліва і праведна, то ён, напэўна, жыць будзе і не памрэ. Ніводзін з грахоў ягоных, які учыніў ён, не будзе прыгаданы яму. Дзякуючы справядлівасці, якую учыніў, ён будзе жыць. Ці ж я жадаю смерці грэшніка, кажа пан Бог, а не таго, каб адвярнуўся ад шляхоў сваіх і жыў. Калі ж справядлівы адвернецца ад справядлівасці сваёй, будзе паступаць беззаконна і рабіць усе эгіды, якія робіць несправядлівы, ці ж будзе ён жыць? Уся справядлівасць яго, якую чыніў, не будзе прыгадана. За нявернасць, якую праявіў, і за грэх, якім зграшыў, за гэта памрэ ён. Вы кажаце: несправядлівы шлях Пана. Цяпер паслухай, доме Ізраэля. Гэта мой шлях несправядлівы, ці несправядлівыя хутчэй шляхі вашыя. Калі справядлівы адвернецца ад справядлівасці сваёй і будзе чыніць беззаконне і памрэ, то за гэтыя беззаконні, якія чыніў, памрэ. Калі грэшнік адвернецца ад граху свайго, які чыніў, і будзе здзяйсняць правасуддзе і справядлівасць, ён захавае жывой душу сваю. Ён пабачыў і адвярнуўся ад усіх беззаконняў сваіх, якія чыніў. Таму жыць будзе і не памрэ. Гэта Слова Божае. Дякуємо Богу. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? З глибині я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос. Нехай Твої вуші почують голос моїх молитваў. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Калі Ты, Пане, будеш зважать на беззаконні, хто ж витриває, Пане? Але у Тебе пробачення, каб боялися Тебе. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слова. Душа моя чекає Пана, больш, чим варта світання. Хто ж витриває, Пане, калі грахи? Больш, чим варта світання, нехай Ізраїль чекає Пана, бо у Пана милосердності щодре у Його откуплення. І Он откупить Ізраїль во всіх беззаконняв Йогоних. Хто ж витриває,
вытрывае, Пане, калі грахі успомніш. Хвала Табе, Слово Божае, хвала Табе, Слово Божае. Откиньте от сябе ўсе грахі вашыя, кажа Пан, і стварыце ў сабе новае сэрца і новы дух. Хвала Табе, Слово Божае. Pan z wami. І з духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Хвала Табе, Пане. У той час Jezus сказаў сваім вучням: «Калі справядлівасць вашая не пераўзыдзе справядлівасці кніжнікаў і фарысеяў, то вы не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае. Вы чулі, што было сказано продкам: не забівай, а хто заб'е, падпадае пад суд. А я вам кажу, што кожны, хто гневаецца на брата свайго, падпадае пад суд. Хто ж скажа брату свайму рака, падпадае пад высокую раду, а хто скажа неразумны, падпадае пад гіену вогненную. Таму, калі ты прынясеш дар свой да ахвярніка і успомніш там, што брат твой мае нешта супраць цябе, пакінь там дар свой перад ахвярнікам і ідзі спачатку прымірыся з братам сваім, і тады прыйдзі і прынясі дар свой. Мірыся з праціўнікам тваім хутка, пакуль ты з ім яшчэ ў дарозе, каб праціўнік не аддаў цябе суддзі, а суддзя не аддаў цябе слузе і не ўкінулі цябе ў вязніцу. Сапраўды кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не аддасі апошні грош». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысте. Пан Бог прагне адарыць усіх людзей шчасцем, таму з даверам скіруем да Яго нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён усё больш станавіўся святлом для чалавецтва. Цябе просім. Молімся за народы, ахопленыя вайной, каб сярод іх спынілася братазабойства. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх апанавалі агрэсія і ненавісць, каб з Божай дапамогай яны пакінулі свае беззаконні. Цябе просім. Молімся аб шчаслівым нараджэнні дзіцяці для Катажыны, аб благаслаўленні Божым і апецы Маці Божай для яе. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за памерлых, за памерлага Владзіміра ў 28-ю гадавіну ад яго смерці, за памерлага Баляслава ў 30-ю гадавіну ад яго смерці, каб Бог адарыў іх вечным супакоем. Цябе просім. Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб падчас Вялікага посту мы памірыліся з нашымі непрыяцелямі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны вечны Божа, прымі нашыя просьбы і адары нас ласкамі, патрэбнымі для выпраўлення жыцця. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. О, кроў святая, о, кроў адкупення, напой жыццёвы з неба нам пасланы, ласкі крыніца, Отца на збаўлення, ты правінаў лечыш раны. Ласки крыніца, Отца на збаўлення,
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пана Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам. всьому Костьолу святому. Боже наш Ойче, ласкаво прийми ахвяру, праз якую дозволяешь нам Тебе умилостивить, из великой милосердности Твоей обнови у нас ласку збавления праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим гору серце, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты праз цялесны пост утаймоўваеш нашыя заганы, узвышаеш душу, даеш цноты і ўзнагароду праз Хрыста Пана нашага. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане. Біскупам нашим Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, пра Уладзіміра, Баляслава і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі, праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные.
Amen. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоє владарство і моц, хвала навіки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім, «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духом Твоїм. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Бог человеком стал для нас, перемянить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, вучив Ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провины. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний
воскрес на третий день, как подчинить нам небо. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Духа Святого нам спаслав, каб освятив нам серце. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Єзу, дай силы, вяди до Отца мяне. Єзу, дай силы, вяди до Отца мяне. Каб окунуся я у Его криницы. Молимся. Пане наш Боже, нехай прийняти сакрамент нас одродить, очистить нас от минулых провинов и дасть нам удел у таямницы избавления праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую всім за супольную молитву. Після благословлення відбудеться набоженство крижового шляху. Запрошуємо до уділу до супольної молитви. Прийміть з вірою Божие благословлення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ты за нас терпел